Прывітанне ўсім. Мяне завуць Ольга Кавалькова. Добрага ўсім вечара. Я з'яўляюся старшынёй беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Як вы ведаеце, на 29 снежня на 12 гадзін было запланавана масавае мерапрыемства, гэта мітынг і шэсце у падтрымку і абарону незалежнасці нашай краіны, якую анансаваў Павел Севярынец, і гэта акцыя была падтрымана на папярэдніх аргкамітэтах. Што зараз адбываецца? За гэты тыдзень суткі штрафы атрымала вельмі вялікая колькасць актывістаў. Сёння на Акрэсціна знаходзіцца Павел Севярынец, які атрымаў 15 сутак за абарону незалежнасці. Знаходзіцца Алена Толстая, якая атрымала 5 сутак за абарону незалежнасці. Знаходзіцца Максім Вінярскі, які атрымаў таксама 15 сутак за абарону незалежнасці. Денис Рубанович, Евген Афнагель, Олесь Чехольскі, які таксама атрымалі па 15 сутак, і Леонид Кулаков, які атрымаў 10 сутак. Таксама блогеры, якія асвячалі акцыю, таксама атрымалі па 15 сутак. Велізарныя штрафы атрымалі актывісты, і у мяне таксама ёсць два пратаколы. Учора мне быў суд, але я, на жаль, з-за адсутнасці не змагла прысутнічаць. І заўтра ў 12:00 на Кастрычніцкай адбудзецца мітынг, і я заклікаю ўсіх прыняць у ім удзел. Чаму гэта важна? Што змянілася? Мітынг і шэсці быў 7, 8 снежня, потым 20, 21. Колькасць людзей ад акцыі да акцыі павялічвалася, і гэта кажа аб тым, што людзям важна і баліць пытанне незалежнасці. Сёння перамовы аб паглыбленай інтэграцыі вядуць Лукашенко і Пуцін, але калі мы паглядзім Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, то крыніцай суверэнітэту ў Беларусі з'яўляецца беларускі народ. Беларускі народ не абірае, на жаль, уладу ў Беларусі, і гэта ўлада не можа прадстаўляць інтарэсы нашага народа ні на якім узроўні, ні на міжнародным, ні ўнутры краіны. Улада нас не чуе. І што такое мітынг? Можна крытыкаваць яго напоўненасць, і шмат крытыкі гучыць ад людзей, якія ці хочуць прымаць удзел, ці не прымаюць, і гэта правільна выказваць свае меркаванні, калі вы хочаце прымаць удзел у мерапрыемствах. Што такое мітынг? Мітынг – гэта сустрэча. Калі ўлада не чуе людзей, не хоча прыслухоўвацца да іх меркавання, у народа нічога не застаецца, як выказаць сваё меркаванне, агульна сустрэўшыся ў адным месцы і выказаўшы сваё меркаванне па гэтай тэме. Таму мітынг – гэта нармальная з'ява ва ўсім свеце, падчас якой народ выказвае сваё меркаванне. І падчас мітынгаў мы таксама выказваем сваё меркаванне. Мы патрабуем ад уладаў Беларусі, каб яны не здавалі суверэнітэт, каб яны не падпісвалі дамоваў з Расіяй. І мы абгрунтоўваем, чаму мы не хочам падпісання гэтых дамоваў. Таму што гэта страчванне незалежнасці для нашай краіны. І гэтага не павінна быць. І я, як чалавек, як грамадзянін гэтай краіны, можа быць, з падвышаным пачуццём справядлівасці, разумею сёння, што тое, што адбываецца, тыя рэпрэсіі, якія сёння ладзяцца ў дачыненні да актывістаў і людзей, якія змагаюцца за незалежнасць, яна хоча, каб мы баяліся, каб мы не выходзілі, каб мы не выказвалі сваё меркаванне, але мы на гэта маем права. У нас ёсць канстытуцыйнае права на масавыя сходы. Але зразумела, в якой краіне мы жывем, і дзяржава заўжды абмяжоўвае наша права, але яно у нас ёсць. І менавіта тыя людзі, якія зараз знаходзяцца за кратамі, гэта людзі, якія сёння абараняюць незалежнасць нашай краіны. І мы павінны падтрымаць іх і выказаць уладзе сваё стаўленне да гэтага пытання. Таму я прашу ўсіх, хто не баіцца, усіх, для каго пытанне незалежнасці нашай краіны і пытанне адмовы ад інтэграцыйных працэсах сёння важна і баліць, прыходзіць заўтра ў 12:00 на Кастрычніцкую плошчу, дзе мы зможам
пабачыць адзін аднаго і выказаць уладам Беларусі сваё меркаванне, каб улады Беларусі нас пачулі. Недастаткова меркаванне Ольгі Кавальковай ці кагосьці яшчэ іншага. Каб улады нас пачулі, трэба меркаванне вялікай колькасці людзей. І гэтых людзей я бачыла і 7 снежня, і 20 снежня. Гэта людзі-героі. Гэта людзі-героі, якія выходзяць і змагаюцца за тое, што для іх важна. І тыя людзі, якія ладзяць іншыя акцыі, якія па якіхсьці прычынах не могуць выйсці, яны таксама героі, бо сёння пытанне незалежнасці гэта вельмі важнае пытанне для Беларусі. Чалавек, якога мы не абіралі, гандлюецца ўжо 20 гадоў і прадае незалежнасць нашай краіны. Таму улады кожны раз, калі паўстае пытанне нейкіх важных штодзённых праблем, яны ладзяць рэпрэсіі. Калі вы памятаеце пытанне пра дэкрэт аб дармаедах, былі масавыя пратэсты, масавыя мітынгі, людзі выходзілі, выказвалі, нам гэта баліць. Мы супраць. І ўлады пачулі. Таму мітынг гэта магчымасць выказаць сваё меркаванне і сказаць, мы супраць. Таму, калі ласка, ўсіх тых, хто для каго гэта пытанне важнае, і хто адчувае сабе сілы прыйсці заўтра, калі ласка, прыходзьце ў 12:00 на Кастрычніцкую плошчу, прыносьце свае плакаты, якія кожны раз досыць цікавыя і выказваюць нашу пазіцыю беларусаў, якія хочуць жыць у вольнай краіне, якія не хочуць аб'ядноўвацца з Расіяй. У нас добрае стаўленне да ўсіх суседзяў, але ні пра якое аб'яднанне размовы быць не можа. Таму што мы незалежная дзяржава, і гістарычна мы ніколі нам танна не здавалася барацьба за незалежнасць. І зараз таксама думаць пра тое, што улада будзе глядзець на тое, як мы выказваем сваё меркаванне і нічога не рабіць, таксама гэта не іх сцэнар, бо это такое крыху, разумееце, садамаза. Для мяне людзі, якія прадаюць незалежнасць, вот гэта злачынцы, яны павінны несці адказнасць. А людзі, якія гэту незалежнасць адстойваюць, яны павінны быць героямі, быць узнагароджанымі. Але ў нашай краіне ўсё па-іншаму, бо інтарэсы людзей сёння ў Беларусі для ўлады не важныя. Для іх важны кішэні, эканамічныя, давайце нам яшчэ крэдыт ад Расіі і поўная залежнасць. Не, сябры, так не пойдзе. Калі кожны з нас не падумае, што для яго гэта важна, не мець саюзнай дзяржавы з краінай, якая вядзе агрэсіўную палітыку з краінамі-суседзямі, гэта, паглядзіце, Грузія, гэта Малдова, у свой час гэта Украіна, ніякіх саюзаў з Расіяй не можа быць. Так, гандляваць, да, сябраваць, але не аб'ядноўвацца. І мы выступаем менавіта супраць інтэграцыі з Расіяй. Таму, калі ласка, усе, хто можа, прыходзьце заўтра на анансаваную Паўлам Северынцам акцыю падтрымку незалежнасці нашай краіны. Гэта важнае пытанне, і мы павінны яго агучваць. І ўлада павінна бачыць, што такіх людзей шмат. Мы павінны ўплываць на рашэнні, якія яны прымае. Тым больш, рашэнні гэтыя прымаюцца незаконна. Тыя дакументы, якія падпісваюцца, мы іх не бачым, ніякіх дамоваў, ніякіх мапаў, 0 інфармацыі аб тым, што гэта за дакументы. Толькі адгалоскі нейкіх перамоваў, там нейкія выступы Лукашэнкі ці іншых, хто прымаў удзел у перамовах. Таму, калі ласка, я заклікаю ўсіх, бо беларусы годная нацыя, і мы павінны, і зараз такі час, калі мы павінны адстаяць сваю незалежнасць і выйсці і паказаць, што мы ёсць. Таму 12:00, 29 снежня, Кастрычніцкая плошча. І падтрымаць таксама тых людзей, якія сёння ўжо панеслі ці штрафы, ці знаходзяцца ў вязніцах, бо кожнаму з нас хочацца сустрэць навагоднія святы і раство з сям'ёй у утульным коле сяброў. Але, на жаль, вялікай колькасці людзей сёння гэтага не выпадае, і мы павінны пра гэта казаць. Чалавек не павінен несці адказнасць.
бо ён не злачынца, ён абаронца. І ўсе мы сёння абаронцы незалежнасці. Дзякую всім за увагу. Завтра. Я спадзяюся, што мы ўсе ўбачымся ў 12:00 на Кастрычніцкай плошчы. Добрага ўсім настрою. Мы абавязкова пераможам. Жыве Беларусь і жыве годная беларуская нацыя.